А, я забыўся одну рэч зрабіць. Так, раз мяне тут чутно. Тут мяне чутно. А вось дзесьці не будзе чутно, бо я не навесіў реастрим. Так, проверим зараз. Не, нифига. Чаму? Чаму не чутно? Maybe not right now. Stop this profile thing. I just stopped living with people. I don't know if I'm ready to get adopted again. Maybe not. I don't know. Local broadcast. Ну. About this profile thing. I just А stopped ні, living with працює. people. I don't know if I'm ready to get Працює, adopted again. працює. Maybe not. Мусить I just- працювати. Мусить I just- працювати. Є, вітаю, Альсевич Георгій. Зараз я включу собі ту саме на мобілі. Каб раптом буде нехто часто писати. Цалком не буду стримить, погляжу. Мало ли. Забанить. Нет, не мусить. Так. Огучиваем котика. Крышечку. Крышечку огучиваем котика. Ой. I don't know about this profile thing. I just stopped living with people. I don't know. Навошта мне профиль заполнять? Навошта мне профиль заполнять? Я же не хочу с людьми жить. I don't know about Навошта this мне profile профиль thing. заполнять? I Я же не just хочу с stopped людьми living with жить. people. Навошта мне профиль заполнять? Я же не хочу с людьми жить. I don't know if I'm ready to get adopted again. Maybe not. А, не так. Навошта мне твой профиль заполнять? Я с людьми не живу, да и не хочу я больше с ними жить. С людьми я больше не живу, да и не хочу. Да и не тое, каб хотел. Да и не тое, каб хотелось. Да и не тое, каб хотелось. С людьми я больше не живу, да и не тое, каб хотелось. Maybe not right now, but someday you will be. Може не зараз, але калісьці і будеш. Може не цяпер, але калісьці будеш. Раз, жыццёва. Ну. Може не цяпер, але калісьці і захочаш. Може не цяпер, але калісьці і захочаш. Може не цяпер, але калісьці і захочаш. Stay ready so you don't have to get ready. Okay. О, я надрукую, текст набираю, як і я. Загадзя ж у нас, так? Не, загадзя. Лепей падрыхтавацца загадзя. Загадзя ці загадзя? Калі з'ехаў ад бацькоў. Ну так, загадзя. Загадзя. Лепей падрыхтавацца загадзя. Лепей падрыхтавацца загадзя. Get ready. Okay, I guess it doesn't hurt to start thinking. Get ready. Загадзя. Ready. Stay Лепей ready падрыхтавацца загадзя. ready. Okay, I guess it doesn't hurt to start thinking about what I want. Let's see. Ладно, думаю, варта крыху і памысліць. Okay, Добра, I guess думаю, it doesn't варта hurt to крыху і start thinking памысліць about над what I гэтым. want. Let's see. Добра, Okay, I думаю, guess варта it doesn't крыху і hurt to start памысліць над thinking about what I гэтым. want. Let's see. Які у мяне голос асіпшы. See. I want a human who's into the Criterion Closet. One who loves Halloween. One who loves. Що таке Criterion Closet? Criterion Closet. Гэта, напэўна, нейкі твор. Бля, просто... Criterion Closet. Что это? Criterion Closet. Бжек архивом на фильмов. Criterion Collection в Новом Йорку.
Ясна, гэта карацей нейкая крама для тых, хто вельмі любіць фільмы. Карацей, ясна. Нам это Criterion Closet абсолютно нічога не кажа, бо у нас няма такой рэаліі у нашай... Няма такой рэчы ў нашых рэаліях. Можна просто зрабіць, тыпу... Было б няблага, калі б ён разбіраўся, калі б ён цяміў у фільмах. Так. Так, дай падумаць. Так, трэба падумаць. Было б... Так, ну трэба... Так, тут трэба падумаць. Так, тут трэба падумаць. Было б... Так, тут трэба падумаць. Было б нядрэнна, калі б ён цяміў у фільмах. Было б нядрэнна, калі б ён цяміў у фільмах. Так. Было б нядрэнна, калі б ён цяміў у фільмах. Каб ён любіў Хэллоуін. Каб ён любіў Хэллоуін. Так, Хэллоуін ці Хэллоуін? Ну, я кажу Хэллоуін. Каб ён любіў Хэллоуін. Каб ён любіў Хэллоуін. Фанатам. Каб ён... Так, тут ён яшчэ проста нешта кажа, дык трэба зрабіць. А мяне нармальна чутно? ВРВ Геймінг, вітанкі-прывітанкі, як там ваше нічаво? Мне ў сям'і кажуць, як ваше нічаво? З маці калі стэлефановваюся. Як ваше нічаво? Поспеху агутцы. Ой, дзякуй. Кінакі паляжыць, каб было куды гэту агучку выкладваць. Штосьці там здарылася, пакуль невядома што. Каб ён любіў Хэллоуін, каб ён... Хэллоуін? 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 Каб ён Хэллоуін... Так, трэба крыху накласці. Я сёння пачаў перакладаць цітры гульні Crysis арыгінал. Так, наша нічаго, добра, чутная бейша, гэта добра. Crysis. Ой, памятаю, я Crysis, па-моему, 2 разы прайшоў. Першы раз на старым ноуце, другі раз ўжо на кампе, калі больш-менш нармалёвая сістэма з'явілася. І абодва разы это было выдатна просто. Агонь. А ж, по-моему, 2 часткі нават гэтага Crysis, калі не 3. Так што, магчыма, я прайшоў першую, другую. Не памятаю, карацей. Ваша як? Да 2 гадзін ночы глядзеў футбол, падняўся нейкі заспаны, невыспаны яшчэ. Зусім невыспаны. Сонная гаўняшка, карацей. Іх 3 часткі. Это добра. Я вось, шчыра кажучы, ўжо і не ўпэўнены, ці гуляў я ў 3-ю. Мне здаецца, 2... Першая 100% гуляў. Потым памятаю, яго там быў нейкі прамацаваны нейкі такі касцюмчык, это ўжо, напэўна, другая частка была. Каб ён Хэллоуін? Каб ён Хэллоуін? Савета для тулустых. А як гэта агучваць? З матюкамі ці без матюкоў? Затое будзе шанец пагуляць на беларускай мове. Ну то так. ВРВ Геймінг, як вось ты? Я думаю, што ты за матюкі. Я прям адчуваю. Я упэўнена на 84,5%, ці колькі там было, 83, што ты за матюкі, з матюкамі. Ну вядома, з матюкамі. Ну, па сутнасці, гэта мульцік і не для дзяцей, ім будзе нецікава гэта глядзець. Таму 16 плюс рэйтынг. Слухайце, а давайте глянем реально, вось, колькі у Кевіна рэйтынг на IMDb. Бо факін, тут просто праз... Ну, ладно, не праз кожнае слово. Але сустракаецца, будь здароў. Так, Кевін. Комік-кон. Гэта серыял хер знойдзеш, блядь. Кевин Костнер мне адразу. А, не, ладно, хлушу, то бок.
Где рейтинг, где рейтинг, где рейтинг? Нешта я не бачу. Да невысокія адзнакі ў гэтага серыяла. Але для мяне і конь Боджек таксама не той, каб я глядзеў яго пастаянна. Я нешта паспрабаваў і не маё. Што крытыкі пішуць, мне цікава. Крытыкі пішуць, што мне трэба зарэгістравацца, каб пачытаць водгукі. Ідзіце ў Арех, ясна, са сваімі рэгістрацыямі. Ладно, хер яго ведае. Я лічу, што можна дадаць мацюкі. Дзякуй. 88 і 14. Да ладно, сур'ёзна? Ну, гэта ён ужо загнуў. Паўднёвы парк, тым болей не для дзяцей. Ну, паўднёвы парк. Так. Ха-ха. Хэллоуін? Але мы глядзелі, калі малыя былі паўднёвы парк. Але мне нават больш падабаецца, калі шчыра Грыфіны. Гэта Грыфіны там... Гэта просто... вынос мозгу. Зборышча, дзе толусты пиздюкі прыносяць ахвару. Зборышча толустых... Зборышча. Дзень зборышча толустых пиздюкоў, якія прыносяць у ахвару чорных катоў? Неяк задома. Каб ён... Хэллоуін? Дзень зборышча толустых пиздюкоў, якія прыносяць у ахвару чорных... Ахвару. Дзень зборышча толустых пиздюкоў, якія прыносяць у ахвяру чорных катоў? Каб ён... Хэллоуін? Дзень зборышча... Дзень зборышча толустых пиздюкоў, якія прыносяць у ахвяру чорных катоў? Yeah, but it's also sweater weather. That tweet comes back with the Babadooks at the wine party and Чё? that tweet comes back with the Babadooks at the wine party and come on, the costumes are fun. That tweet comes back with the Babadooks. То бок вось гэта вось, яны ўсё... Мяне просто тут яшчэ нямецкія гэтыя самыя сабы. Чаму яны, блін, гэта пераклалі як... That tweet comes back with the Babadooks at the wine party and come on. Yeah, but it's also sweater weather. Так, это нейкая лохта, блін. Все ж таки трэба было браць англійскія сабы. Ай, гаўно. With the Babadooks at the wine party. Ладно, мы ж перакладаем для сябе, правильно? Мы ж для сябе перакладаем. Так, Inside Job мала каму спадабаўся. Мне Inside Job вельмі спадабаўся, я кайфаваў. Вось бы хто падазроную саву пераклаў. Як там у Гданьску? Гданьску сёння надвор'е гаўнянае. Фрайбург, Данциг пажывае. Што за падазроная сава? Гданьск пажывае, не ведаю. Всё даражэе, адна праца людзей танней. Без паняцця. Я б нікуды не выходзіў. Бо як толькі ты выходзіш з дому, ты пачынаеш траціць грошы. Мне гэта не падабаецца. А што за падазроная сава? Якія прыносяць у ахвяру чорных катоў? Ну так, але... Ну так, але... Усе яшчэ... Так, але... Гэта яшчэ час... Усе ходзяць у... Ну так, але... Ну так... Ну так, але... Ёсць... Чорных катоў? Ну так, але... Усе ходзяць... Гэта яшчэ час. Усе яшчэ цікава апранутыя. А, тут вось будзе пра касцюмы. Гэта яшчэ час утульных швэдараў. Яшчэ гэта час утульных швэдараў. Так, але... Яшчэ гэта час утульных швэдараў. Віна. Вінішча з цікавым водарам. Цёплага віна з прыемным водарам. І, так, утульных швэдараў. Цёплага віна з прыемным водарам. Ну і як бы касцюмы таксама файныя. Ну і як бы касцюмы таксама зэбыя. Водарам. Ну і як бы касцюмы таксама зэбыя. Я ўжываю слова зэбы.
Хто яшчэ ўжывае слова забіў? Падазроная сава — гэта расійскі мультсерыял, які рабіў 2 ў свае часы. Я ніколі не чуў нават блізка штосьці пра такое. Блядь, падарыце мне хто-нибудь подставку, блин. Навошта? У меня есть подставка, потому что я трэба достать. Б. Are you mad? Cats despise costumes. Ты что, подурнел? Ты что, подурнел? Кась. Кацы, блин, кацы, все, у меня уже, блин, немецкая. Коты ненавидят костюмы. Коты ненавидят костюмы. Подурнел? Коты ненавидят костюмы. Правда? Что, правда? Что, правда? Что, правда? Wait, which one am I again? Hall? You're Oates. I didn't do all that laser hair removal to have a fucking mustache again. Блин, яны задрали з гэтымі ссанымі адсылкамі да рэалій, якія я паняцця, блядь, не маю. Што гэта такое? Дубіст Oates. Што Oates? Што такое Oates? Зараз ідзі, блядь, і гуглі. Што такое Oates? I didn't do all that laser hair removal to have a fucking mustache again. Right. I'm Hall. I just said you're Oates. So you're Оутс. Ты Оутс. Хто это? Лоуренс Оутс. Афіцэр брытанскай арміі, пазней даследчык Антарктыды, які памёр ад пераахладжэння падчас экспедыцыі Тэрранова, калі выйшаў са свайго намёту ў ледзяную завею. Гэта адсылачка да Оутс. Або гэта у нас Джойс Кэрол Оутс. Адна... ну гэта аўтарка, ясна. Пісьменніца. I didn't do all that laser hair removal. You're Oates. I didn't do all that laser hair removal to have a... Ну, нешта ён, блядь, не падобны, калі шчыра зусім. Той Оутс, які мне падказалі. Я зразумеў. Дэри Хейл Джон Оутс. Гэта спявак, карацей. Ну, всё, гэта будзе ніякі не Оутс. Гэта будзе, блин, гэты, блядь, верасы, як яго, верасоў. Всё, гэта верасы будзе. Верасы, як яго там, я забыўся сам. Верасы, хаця бы мы будзем ведаць. Верасы, блядь, свалілась усё. Мулявін. Дарэчы, можна зрабіць Мулявіна, альбо заціў. Александр Тиханович. І Ядвіга Паплаўская. У свае найлепшыя часы, у сваім прайме. Клянуся. Ён смешны, будь здаровы, дзякую. У мяне таксама на вуліцы дажджы. Прывітанне Салігорска. Вітанкі Салігорска. Мулявін, Вольскі. Ну, які ён Вольскі? Ён не падобны да Вольскага. У Вольскага вот это вот ўсё такое. Дарэчы, у Тихановича таксама як бы барадзень не такая, але тут у яго і так барадзень, у яго вусы. У яго вусы, ось. У гэтага чувака так барадзень, ён вусы сабе наклаў. Хай можа будзе, блин, можа, блин, не знаю, можа реально Вольскага зарабіць. Дайце паглядзім, як Вольскі выглядае. Вольскі. Вон, як ён выглядаў там у сваім прайме. Ну, у яго была бародка, відарысы. У яго была бародка. Так, ну яго і зараз невялічкая. Так. Давайте, Лявон Вольскі, блин, не знаю, часоў Крамбамбуля. Крамбамбуля. Усё адно ўсё сучаснае паказваецца. Бляха. Ну, ёсць. Ну, давайте Вольскі. Вольскі, блин, і хто? Вольскі і Ларыса Грыбалёва, блин. Пугач Джиморс. Ну так, Руслана Ляхно. Ось гэта я разумею. Руслана Ляхно. Давайте паглядзім, як у нас. Вот я, дарэчы, не ведаю, як Руслана Ляхно выглядаюць. Ну, я б не стаў бы яго браць. Very average, карацей. Нешта мне падказвае, што very average. Пугач. Давайте Пугач. Пугач Владимир. Так.
Пугач, Владимир. Ну вось, Пугач прям нядрэнна, прям кладецца добра. Wait, which one am I again? Hall? Чакай, як то, это, блядь, блин, як ён зверасоў, я уже забыўся. Ядвіга Поплавска і Александр Тиханович, вось. Wait, Чакай, which one am хто? I again? Я... Нагадай, хто я? Wait, Почекай, which one am I нагадай, again? хто я? Hall? Почекай, нагадай, слухай. Wait, Слухай, я which знов one am I забывся, again? хто я. Hall? Хто я? Слухай, я знов which one am забывся, I хто again? я. Гэта... Тиханович? Тиханович. Hall? Вольський? Your oats. Ти I didn't Пугач. do Я Hall? Вольський? your oats. Ось так зробив. Хто я? Я Вольський? Your, Я Вольський? Hall? Вольський? your oats. Забывся, хто я? Вольський? Hall? Your Ти oats. Пугач. I didn't- Що, Пугач чи Пугач? Солодуха. Не. Солодуха було б, коли б ён лысенький. Солодуха даволі рано облысеў, і все зараз яго асацыююць. А ў 90-х ён танчыў. У 90-х, у 94-м, по-моему, быў ён танчыў. Ён быў, блин, з такой шевелюрай, що мамка моя. Карацей, будзе Пугач. Хотя, здаецца мне, што Пугач все ж таки. Не, Пугач. Пугач это у нас увогуле цацачны пісталет, подказвае Вербал. Ладно, хай будзе Пугач, а там ужо Пугач. Вольскі? Мне прабачаць. А у крайнім выпадку не. Там, дзе спее виноград зялёны. Там была моя любовь. Можна знайсці. Ёсць цэлы канал, по-моему, нават у КонТакце ёсць цэлая суполка. Старая БТ называется. И там такие кадры можно отрыть. Мама дорогая. Your Ты- oats. Your ты, oats. Владимир I didn't do all Пугач. that laser- Польский? Ты, your Владимир oats. I didn't Пугач. do all that laser hair removal to have a fucking mustache again. That laser hair removal to have a fucking mustache again. Mustache again. Right. I'm Hall. I just said your oats. So, you're Hall, and Kevin is the ampersand. Doesn't matter how much I back up, I'm still in this stupid. Can't breathe. Stepped in my water dish. Гэта отсылочки трэба цалкам перарабляць, бо яны меня задзяўбуць. Дед Бородед. Сергей. Так, Дед Бородед абышоў цэлы свет. А гэта у нас будзе Ларыса Грабалёва, яна на нават крышачку падобная. Колькі я памятаю, яна таксама блондиністая. Слухай, я знов забыўся, хто я? Вольскі? Ты, Your Владимир oats. I didn't Пугач. do all that- Ці Пугач. У мяне сёння відэо выйшла, якое запосціў. Я не ведаю, ці можна тут посціць спасылкі. I didn't Пугач! do all that laser hair removal to have a fucking mustache again. That Ты, laser Владимир hair removal Пугач, to а have я a Лар... fucking mustache- Ты Пугач, а я Грибалёвы. that Ты laser Пугач, а hair я removal to have a Грибалёву ў fucking сваім mustache прайме. again. Тут трэба цалкам пераробліваць, яны тут робяць адсылачкі, і я Your Ты, Владимир oats. I Пугач! didn't do all Ты that Пугач, а laser я hair removal to Грибалёву ў have a сваім fucking прайме. mustache again. Right. Так, I'm Пугач. Hall. I just said your oats. Right, Так, I'm Пугач. Hall. Так, я Пугач. Right, Так, я Пугач. Я тебе уже казала. Я уже казала. So, you're Hall, and Значит, you're Hall, and Kevin is the ampersand. калі раз ты Грибалёва, And то Kevin is the кім будзе наш кот? So, Раз ты you're Грибалёва, Hall, and то- Kevin is the and то Kevin кім is the будзе наш ampersand. кот? То And Kevin кім is the будзе наш ampersand. кот? And То Kevin кім is будзе the наш кот? ampersand. То кім будзе наш кот? And То Kevin is кім the будзе наш ampersand. кот? То And кім Kevin будзе is the наш кот? ampersand. Doesn't matter how much I back up, I'm still in this stupid. Can't breathe. Дед Бородед. Так. Як паставіць беларусізатар? Dragon Age Origins. Каб знайсці яшчэ час, каб гуляць ва ўсе вашы Origins. Я Пугач. Я уже казала. Раз ты Грибалю. Я толькі што сказала. I just Я said толькі your што oats. сказала. Раз ты... Я Пугач. Я толькі што сказала. Раз ты Грибалёва, то кім будзе наш кот? Doesn't matter how much I back up, I'm still.
Кольки matter ты how much I, doesn't Кольки matter не how much I спробуй. back up, I'm still in this stupid. Кольки не спробуй. Треба щось придумати. Doesn't matter Кольки how не much I спробуй, back- капяшено і улазила. Doesn't Кольки matter не how much I спробуй, back ну. up, doesn't Ні, matter how Кольки much не I back спробуй, up, I'm захраси still in тут. this stupid. Doesn't Треба matter ж how було much I мені back up, забратися. I'm still- Треба ж doesn't не matter було how much I захрасти. back up, doesn't matter Треба ж how було much I мені back up, захрасти у I'm still гэтай in this тупой, stupid. ти тупорилий. Ай! Doesn't І matter треба how much було I ж мені back up, I'm захрасти у still in гэтай this тупорилий. Ай! І Doesn't треба. matter. А ёсць увогуле літаратурна тупорилый ёсць. Я думаю, что рыло, як бы, лыч, мы кажем, ну ладно. Тупорылый, ай! Расти у гэтай тупорылый, ай! Дыхать. Тяжко дыхать. Это як котик у гэтым меме, тяжко дыхае. Тяжко дыхать. Ай! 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 Тяжко дыхать! Ай! Ай! Stepped in my water dish. Stepped in my water dish. Ты холеру в воду наступил. Холеру в воду наступил. Холеру в воду наступил. Maybe I don't like Halloween. Може, я не люблю Хэллоуін. Maybe I Може, don't я і like не люблю Halloween. Хэллоуін. Last, Може, я і не люблю Хэллоуін. Може, Maybe I може, don't я like і не Halloween. люблю Хэллоуін. last Може, я year і не I was люблю a Хэллоуін. butterfly princess. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-папам. Папара-пам. Скибиди пипырпы. Що там написали? Все, нічого. Віншую. Може, я і не люблю Хэллоуін. Last year I was a butterfly princess, and this year I'm gonna be John Wick. Holy shit, are all my interests just Dan and Dana's interests? Last year Летось I я was a была butterfly- мотылем. Last year Летось я I was была a мотылем. butterfly, А у гэтым... and А this сёлета year я I'm буду gonna be Джоном John Виком. Holy, А мотылем. А сёлета я буду Джоном Виком. Wick. holy shit, are Я буду може тут абыграць неяк з дзіцём Беларусі? Нічога сабе, гутентаг. Ну дык гутентаг, рэндам 7129. Так, я сабе гэта нямецкія сабы паставіў. Дарэчы, гаўняныя сабы, яны тут скарочваюць, я манаў проста. Яны не тое, каб вельмі хваляваліся тут. Пра таймінгі. На жаль, няма студый, якія б толькі гульні агучвалі. Я б увогуле бы сказаў бы, што ў нас толькі адна студыя, якая афіцыйна нешта агучвае. Хоць нешта. Летась я была мотылём, а сёлета я буду Джоном Виком. John Wick. holy sh- А сёлета я буду дзіцём Беларусі. А сёлета я буду дзіцём Беларусі. holy А сёлета я буду дзіцём Беларусі. holy shit, Мне are это all больш падабаецца. holy shit, are all my interests just Гэта holy што shit, значыць, are all усе my мае interests just інтарэсы... Dan and Dana? Інтарэсы гэта значыць, што ўсе мае інтарэсы гэта значыць усё, што як гэта так перакласці трапна, а? Пакуль што няма, мабыць, якая-небудзь такая студыя з'явіцца. Ну, ключавое слово мабыць. Holy shit, are all my Гэта holy што, shit, are all усе my мае interests інтарэсы just гэта Dan and інтарэсы Dana's interests? Дэна і Даны? Нафіг Дэн і Дана вось зрабілі. Ну ладно. Гэта што, усе мае інтарэсы гэта інтарэсы Дэна і Даны? Гэта Holy што, shit, are all усе my мае interests інтарэсы just гэта Dan and інтарэсы Dana's interests? Дэна і Даны? Holy Гэта што, shit, are all усе my мае interests інтарэсы just гэта Dan and інтарэсы Dana's Дэна... interests? Дэна і Даны. Дэна і Даны. Значыць, Holy гэта што, shit, are all усе my мае інтарэсы interests гэта just Dan and інтарэсы Dana's Дэны і interests? Дэна. Holy Гэта што, shit, are усе all мае my інтарэсы interests гэта just Dan інтарэсы and Dana's Дэна і interests? Даны? З 25-го разу атрымалася. Гэта што, Holy усе shit, мае are all my інтарэсы гэта interests just інтарэсы Dan and Дэна і Dana's Даны? interests? What do I like? What А do што I ж like? я люблю? What А do што I ж like? я люблю? А што ж я люблю? What does Kevin want? What is a what Што does любіць want? Кевін? What is a Kevin? Што так? What does Што Kevin любіць want? Кевін? What is a Хто Kevin? такі? Хто такі Кевін?
Хто ёсць Кевін? Jesus. Што любіць Кевін? Хто ёсць... Хто з'їв? Хто ёсць Кевін? Jesus. Хто любіць Кевін? Хто ёсць Кевін? Jesus fucking Christ. Stop spiraling. You went through... Stop spiraling. You went through a breakup. You'll figure it out. Кевін. Jesus. Jesus fucking Christ. Jesus fucking Christ. Stop spiraling. You went through a breakup. You'll figure it out. Ну, такое, да. Переклад тут вельмі вольны. Ну, як бы і хер з ім. Каб тебе... Трэба адкрыць слоўнічак праклёнаў, у якім кажуць, што беларускіх мацюкоў не існуе. І выбраць што-небудзь. Калі трэба, хер яго знойдзеш, блин, кляць бонікі. Бонікі. Ой, мова якая кусаецца. Беларускія кляць бонікі. Боже мой, боже, давай, здзівіце мяне. Ну, ясно. Я так і думал, што тут тая самая херня. Абсолютно постная пиздёж. Нават інакш. Блямбу, халеру, блин, забізяпу. Дзюра кнураватая. Хто-небудзь чуў, каб людзі казалі ці пісалі дзюра кнураватая? Штыкля гыкатая. Блять, долбоёбы. Так. Да ну нахер. Я сам что-нибудь придумаю. Штыкля гыкатая, блять. Идиоты, блин. Ай. Поначитаются всякой пиздёжа, а потом, блять, ходят и здымаюць видосы, что беларускія лаянкі не існуе, усё, што ёсць у беларускай мове, гэта толькі кляць бонікі, які гучаць вельмі мілагучна. Вось паглядзіце, ай вось паглядзіце, і т.т. Каб ты усраўся, каб тебе качкі затапталі, каб цябе перавярнула. А так беларускай мове, блядь, можна толькі, блядь, у музеі ўзяць і паставіць і пыл здуваць. Не бомбіць у мяне! Што любіць Кевін? Хто ёсць Кевін? Твою налево, да расслабься ты. Да твою налево, Кевин, расслабься ты. Ты что ли? Да твою налево, Кевин, расслабься ты. Ты только что прошел... О, есть Кевин! Да твою налево, Кевин, расслабься ты! Ты только что прошел про складанное расставание. Ты не забыв. Ты надоечы пройшов про складанное расставание. Дай себе час. Дай себе час. Ты надоечы пройшов про складанное расставание. Дай себе час. Так, я тут не укладываю. Дай себе час. Ты надоечы пройшов про складанное расставание. Дай себе час. Ну, не так, давайте посмотрим. Налево, Кевин, расслабься ты. Ты надоечы... Твой... Да кап ты усрался, Кевин. Расслабься. Расслабься. Ты надоечы... Да кап ты усрался, Кевин. Расслабься. Ты надоечы... Расслабься. Ты надоечы пройшов про складанное расставание. Дай себе час. Я все одно не укладываюсь. Треба гэтую херню все цалкам перарабіць. Да твою. Да боже ты мой, Кевин, расслабься. Ты не... Такой... Да боже ты мой, Кевин, расслабься. Ты надоечы пройшов про складанное расставание. Дай себе час. Во.
во, нормально. Кто есть Кевин? Да боже ты мой, Кевин, расслабься. Ти надоїчий Ти надоїчий пройшов про складанне розставання. Дай собі час. You know, you might be Нормально. an alligator, but you fuck like a crocodile. Be an alligator, but you fuck like a crocodile. Don't call me again. Okay? Бля. Блядь, бездонный аллигатор, допустим, сука. Кто-нибудь скажет слово трахаться нормально уживать у тим самим значенням? Ладно, возьми шпёхаться. Бо трахаться і шпёхаться все одно нема у словниках. Може бути ти алігатор, але ти шпёхаєшся, як звичайний крокодил. Хай ти і алігатор, але шпёхаєшся ти, як звичайний крокодил. Крокодил. Хай ти і алігатор, але шпёхаєшся ти, як звичайний крокодил. Забудь мой номер. Забудь мой номер. Добре. Ясно. Ясно. Забудь мой номер. Ясно. Хай ти алігатор, але шпіхайся, ти як звичайний крокодил. Забудь мой номер. Ясно. Izzy, I'm telling you, I want the Lambo with matte and gloss paint, no plates, no mirrors, 6 fucking wheels. До речі, ось гэтую котку агучує Вупі Голдберг, калі я не памыляюся, у арыгінале. Будь мой номер. Ясно. Кексик, это нейка лухта. Кексик, нейка... Кексик. Кексик, это нейка лухта. Izzy, Давайте зробимо сюди, сюди, сюди. Зробимо одразу ефектик. Кексик, это нейка лухта. Izzy, I'm telling you. Ізі, I'm колькі telling тобі you. казать? Izzy, Ізі, I'm колькі telling тобі you. I казать? want the- Это мне потрібна Ізі, ламба. колькі тобі казать? I want Мне the Lambo потрібна with matte ламба and gloss- у матовим... з матовим покриттям. Мені потрібна ламба з матовим покриттям без номеров, без номеров і люстеркою і без номеров, люстеркою і шестю колами. Без номеров, люстеркою і шестю колами. Мені потрібна ламба з матовим покриттям без номеров, люстеркою і шестю колами. Now that's a cat who knows what she wants. Гэта котка ведае, що гойна. Вось гэта котка ведае, чаго хоча. Вось гэта котка ведае, чаго хоча. You gotta be more like Cupcake. You gotta Будь be more такой, like- you gotta будь be як more like кексик. Cupcake. You gotta be Паспрабуй more like Cupcake. You gotta be Паспрабуй more like- быць як кексик. you gotta be Паспрабуй more like быць як Cupcake. кексик. Паспрабуй быць як кексик. Yeah. Cupcake, wait up! Ага. Кексик, почекай! Кексик, почекай! Damn it! I need to get my nails done. Ooh, Damn it! Та ёпт. Да ёпта! Треба вже доробити своє, кіптюри. Калі я вже кіптюри? Калі я вже кіптюри свої дороблю? Калі я вже кіптюри свої дороблю? Калі я вже кіптюри свої дороблю? Да ёпта! Калі я вже кіптюри свої дороблю? Цікаво, ці прилетіть мені за да ёпта вираз. Дороблю. ooh, fancy. Шиковна. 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 It's actually terrifying, which is why I insist on being sedated. I love that you're still talking to me. Кіптюри свої дороблю. Шиковна. It's Насамрэч, actually я- terrifying. Я усіре, мені страшно. It's Насамрэч, actually мені страшно terrifying, до which is усрачки. why I- It's Насамрэч, actually ter- насамрэч. It's Насамрэч, actually мені страшно до terrifying, which is усрачки. why I- Тому. It's Насамрэч, actually мені страшно до terrifying, which is усрачки. why Менавіта I таму я хочу... insist- Менавіта I таму я хочу, insist каб on- мне гэта рабілі пад седацыяй. Усе ж дарослыя людзі, усе ведаюць, што такое седацыя.
ж не толькі я. Мне двойчы рабілі седацыю. Я хачу яшчэ, бо гэта, блін, ачмурэнна. Пропафольчыкам па вене так. А потым адхадняк. І ты такі, сястра яшчэ, сястра, давай. Не, прикольнае пачуццё. Ну, калі гэта пропафол. Насамрэч, мне страшна да ўсрачкі. Таму я хачу, каб гэту працэдуру рабілі пад седацыяй. Насамрэч, мне страшна да ўсрачкі. Таму я і хачу, каб гэтую працэдуру рабілі пад седацыяй. Мне падабаецца, што ты ўсё... Мне падабаецца, што ты дагэтуль са мной размаўляеш. Или под седацией. Як файна, што ты... Як файна, што ты дагэтуль са мной размаўляеш. Седацией. Як файна, што ты дагэтуль са мной размаўляеш. But this meds bar won't do that unless I have an escort home. Fucking nanny state. Ну, увогуле, серыял, бляха, ну... Яго прикольна агучваць, так, глядзець за гэтым, але... Ён не смешны. Я, в принципе, разумею, чаму рэйтынг там 6 з невялікім з 10, бо ты просто глядзіш, як, ну, ты просто назіраеш за не дуже цікавымі дыялогамі. Вось калі б гэта былі людзі, то я думаю, яго рэйтынг быў яшчэ менш. А так, тут пару балаў за коціку накінулі. 100%. Як файна, што ты дагэтуль са мной размаўляеш! Але гэтыя чэрці не... Але гэтыя чэрці патрэбна, каб у мяне было суправаджэнне. Але гэтыя чэрці хочуць, каб у мяне было суправаджэнне. Але гэтыя чэрці хочуць, каб у мяне было суправаджэнне. Сраныя правілы. Сраныя правілы. Сраныя правілы. Ooh, I know. Let me help you. I know. Let me help you. I'll make sure you get home safe. Ooh, I know. О, послухай! А давай я табе дапамагу. Я суправаджу цябе дадому. Я суправаджу цябе дадому. Помогу. Я суправаджу цябе дадому. This is what it's come to. I used to vacation with Prince. I'm gonna hold. This is what it's come to. Вось як усё. Вось як усё і скончваецца. Значыць, вось так усё. Вось што значыць дно. Вось што значыць дно. Вось што значыць дно. Аднойчы я быў на вакацыях з прынцам. Аднойчы я быў на вакацыях з прынцам. Раней я быў на вакацыях з прынцам. Раней я быў на вакацыях з прынцам. I'm gonna hold your entire life in my hands, which were flippers when I was born. I can't believe. Блядь. Я буду моцна трымаць цябе ў сваіх клапатлівых руках. Лапках. Не руках, а лапках. Я буду моцна цяпер трымаць цябе ў сваіх клапатлівых... А клапатлівы у нас нормально, да? Лепей пераправеру. Клапатлівы. А то з мяне беларус, які не ведаю. Клапатлівы. Клопотливая справа. Ну, перекладається так, типу, як заботливо. Я буду дбайно тримати тебе у своїх клопотливих лапках. Я буду дбайно тримати тебе у своїх Я буду тримати тебе у своїх клопотливих лапках. Коли... Правда, ранее яны были ластами. Правда, калі я нарадзілася...
Правда, коли я народилась, правда, коли я народилася, яны былі ластамі. В своих клопотливых лапках, правда, коли в своих клопотливых лапках, правда, коли я народилася, яны былі ластамі. Ну, приехали. Ластамі, приехали. I can't believe you fell asleep during our TV time again. I can't believe you fell asleep during our TV time again. I'm starting to think you don't want to rewatch Dharma and Greg with me. No! Dharma and Greg. І знову гэты плівыя, блін, адсылачкі да хер поймі чаго. Хер зразумееш чаго. Dharma and Greg. Што нам памяняць? То бок яна тут, тыпу, лаецца на яго, што як ён такая скаціна пасмеў заснуць падчас прагляду Дармы, падчас кінапрагляду. Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець са мной Дарму і Грэг. Дарму і Грэг. Майстар-шеф. Хай будзе майстар-шеф. Гэта будзе майстар-шеф. Прынамсі, я хоць штосьці чуў. І мы штосьці чулі пра майстар-шеф. А вось Дарму і Грэг ніхто не чуў. Прыехалі. Мова. Ты... Ехали. Як ти мог знов заснуть? Як ти мог знов заснуть падчас кінапрагляду? Як ти мог знов заснуть падчас кінапрагляду? Як ти мог заснуть падчас Як ти мог заснуть падчас кінапрагляду? Зноў! Зноў! Гляду! Зноў! Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець са мной, майстар-шеф. Здаецца... Мне пачынае здавацца, што ты ўвогуле не хочаш глядзець Я не паспяваю, блядь. Прагляду! Зноў! Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець майстар-шеф са... Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець майстар-шеф са мной. Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець... Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець майстар-шеф са мной. No, I love how different they are. She's a hippie and he's... Блядь, да не пиздите вы про гэта. Мне это все придется придумывать. Сподіваюся, больше отсылочкаў да гэтай херні не будзе. Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець майстар-шеф са мной. Падчас кінапрагляду. Як ты мог заснуць перад тэлевізарам? Як ты мог заснуць перад тэлевізарам? Як ты мог заснуць перад... Ну як ты мог заснуць? Зноў! Блядь, пробачце, зараз все будзе. Як ты мог заснуць перад тэлевізарам? Як ты мог заснуць перад тэлевізарам? Зноў! Здаецца, ты ўвогуле не хочаш глядзець майстар-шеф са мной. Да не, я люблю майстар-шеф, як яны там... Да не, я люблю майстар-шеф, люблю як... Яны там гатуюць і... Люблю, як яны там гатуюць і... І... Люблю, як яны там гатуюць і... Люблю глядзець. Люблю глядзець, як людзі сварацца і гатуюць. Люблю глядзець, як людзі гатуюць і сварацца. Люблю глядзець, як людзі гатуюць і сварацца. І сварацца. Людзі гатуюць і сварацца. І сварацца. Люблю глядзець, як людзі гатуюць і сварацца. Whose ass does Peter have to eat to get awards recognition? Whose ass does Peter have to eat to get awards recognition around here?
here? Every nominee was a cat. And why Kevin? He just get here. Okay, maybe it would help you guys if I made my process more transparent. My process is, I listened to my heart, and my heart said Kevin. І свариться. Brandy, Чудовна стратегія. Brandy. Бренді! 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 Who's Чию сираку, чию сираку тут треба вилізать, каб отримать узнагароду. Чию сираку тут треба вилізать, каб отримать сраною узнагароду. Усі номінанти були котами. Усі номінанти коти. Сраною узнагароду. Усі номінанти коти. and why Kevin? І чому Кевін? І якої холери Кевін? І он же новенький тут. Блін, це пацук, конечно, огонь. Енді, чию сраку тут треба вилізать, каб отримать сраною узнагароду? Усі номінанти коти. Усі номінанти коти. Усі? Я усі чую. Усі номінанти коти. Усі номінанти коти. І якої холери Кевін? І он же новенький тут. Okay, maybe it would help you guys if I made my process more transparent. Так, Maybe it would дороженьке, help you guys. здається, нам треба прояснити. Це да. Okay, maybe it would help you guys if I made my process more transparent. Пу-пу-пу. Шості. Тут складано пішло, складано. Okay, Окей. maybe it would. Добре. Maybe it Народі, would help you guys if. може вам стане легче, коли я потлумачу усі деталі. Okay, Добре, maybe it would дітки, help you може вам, guys if I made my- здається, вам. Okay, Добре, maybe дітки, it would help you здається, нам guys if варто I made my прояснити process- усі деталі. help you Здається, guys нам if I варто made my прояснити process more усі деталі. transparent. Здається, нам варто прояснити усі деталі. Деталі. Реч у тим, що я слухаю своє серце. Реч у тим, що я слухаю своє серце. А серце сказало мені... А серце... А серце вибрало Кевіна. А серце вибрало Кевіна. Говно у тебе, а не серце. Is bullshit. Говно у тебе, а не серце. Говно у тебе, а не серце. Choke on my tail and die. Подавися моїм хвостом. Кап ти моїм хвостом... Кап ти моїм хвостом удавився. Серце. Кап ти моїм хвостом удавився. Чоко, блядь, ну жорстко, да, это докладно не 12+. Жорстковато. Серце вибрало Кевіна. Так, давайте послухаємо уривочок. Добре, дітки, здається, нам варто прояснити усі деталі. Реч у тим, що я слухаю своє серце, а серце вибрало, що я слухаю своє серце, а серце вибрало Кевіна. Говно у тебе, а не серце. Це вибрало Кевіна. Говно у тебе, а не серце. Кап ти моїм хвостом удавився. Fucking idiots are right. Гети. Що? Нікчемні ідіоти мають рацію. You've been Нікчемні ідіоти мають рацію. Тому давився. Нікчемні ідіоти мають рацію. You've been doing this all wrong, Seth. Сет, ти все робив? You've been Сет, doing ти this усе all робив wrong. неправильно. Сет, ти усе робив неправильно. Так. Неправильно. Так. Now, honey, in couples, Devora told us not to undermine each other at work. Fuck Devora. I'm trying to run a business here. We should be putting our hottest product front and center on this ugly-ass website. I don't know about now, honey. In couples, Devora told us not to undermine each other at work. Now, Любая.
Але любыя. Так, але любыя. Наша тэрапеўтка Дэвора кажа, што мы не мусім... Мы не мусім... Не мусім падстаўляць аднога на працу. Што мы не мусім падстаўляць... Наша тэрапеўтка Дэвора? Наша сямейная тэрапеўтка Дэвора кажа, што мы не мусім падстаўляць аднаго на працы. Наша сямейная тэрапеўтка кажа, што мы не мусім падстаўляць аднаго на працы. Так, але любыя. Наша сямейная тэрапеўтка кажа, што мы не мусім падстаўляць аднаго на працы. У сраку яе. У мяне тут бізнес. У сраку яе, у мяне тут бізнес гарыць. У сраку яе, у мяне тут бізнес гарыць. У сраку яе, у мяне тут бізнес гарыць. We should be putting our hottest product front and center on this ugly-ass website. I don't know. Мы мусім паказваць сам найлепшы прадукт на нашым... Мы мусім паказваць найлепшы прадукт на нашым найгоршым сайце. Мы мусім паказваць найлепшы прадукт на нашым найгоршым сайце. I don't know about calling our friends product. I don't know. Можа, не варта называць нашых сяброў. Можа, не варта называць нашых сяброў прадуктамі. Можа, не варта называць нашых сяброў прадуктамі. I don't give a Peter's ass what you think. Мне да аднаго месца, што ты... А мне... Ведаеш, да якой сыр? I don't give a Peter's ass. А мне да... I don't give a Peter's ass. I don't give a Peter's ass what you think. I don't give a Peter's ass what you think. Now I gotta take over Animal of the Month. I already got so much shit on my plate. Shake. Блін, ну Брэнді, конечно, шыкоўная. Яна такая, яе... Эмоцыя проста ажно прэ, так бы мовіць. Ажно прэ, пярэ. Не, прэ, вядома. І прэ неправільна. А хаця, ці ёсць слова перці? Давайте проверим. У словниках принамсі. Перці. Вядома, у нас есть перці. Ісці, рухацца. А, ну так. Ну так. Прагна есці. Прагна есці? А, прэ як не ў сабе. Ну ясна. Можа, не варта называць нашых сяброў прадуктамі? Можа, не варта называць? Можа, не варта называць нашых сяброў прадуктамі? Можа, не варта называць нашых сяброў прадуктамі? Да мне насрать, что ты там думаешь. А мне насрать. Да класть, так, класти. Да клала я на... Да клала я, что ты там думаешь. Доклала я на то, что... Доклала я на то, что ты там думаешь. Дуктами. Дуктами. Доклала я на то, что ты там думаешь. Теперь жывёлу месяца буду проводить я. Теперь я сама буду проводить жывёлу месяца. Жывёлу месяца. Злазь мне тут вырхал. Развел мне тут бардак. Месяца. Развел мне тут бардак. Месяца. Развел мне тут бардак. Hands, kissing babies, shaking babies, biting the babies, getting in trouble for biting the babies. It doesn't end. Hands, kissing babies, shaking babies, biting the babies, getting in trouble for biting the babies. It doesn't end. Listen up. Kevin's out. A new Animal of the Month is in. There's gonna be a recall, y'all. Развел мне, я буду проводить жывёлу месяца. Развел мне тут бардак. Hands, kissing babies, shaking babies, biting the babies, getting in trouble for biting the babies. It doesn't end. Бляха. Ну як мне гэта агучыць усё? Трэба, блин, напэўна напісаць. Я не магу гэта так. Яшчэ трэба.
Ні, ще треба руки. Так, давайте візьмемо. Треба притискати руки. Справ багато. Справ багато. Багато. Потискать руки. Потискать руки. Потискать руки. Давать задовольнение. Задовольнение. Потискать руки. Лаять. Лаять гадаванцев. Потискать руки. Лаять гадаванцев. Справ багато. Мене багато справ. Руки потискать. Мене багато справ. Мене ще багато. Давай потискать руки. Лаять гадаванцев. Свариться, свариться. Сами свариться про... Гадаванцами ни конца, ни краю. Справ багато. Потискать руки, свариться с гадаванцами. Месяца. Развел мне тут бардак. Справ багато. Свариться с гадаванцами, свариться про сварки с гадаванцами. Ни конца, ни краю. Мне ще багато справ. Мне ще багато справ. Свариться с гадаванцами, свариться про сварки с гадаванцами. Ни конца. Ну, я не ведаю. Тут, конечно, я поменял сенс, але, здається, горш не стало. Месяца. Развел мне тут бардак. У меня ще справ багато. Свариться с гадаванцами, свариться про сварки с гадаванцами. Ни конца, ни краю. Слухайте, да нормально вышло. Месяца. Развел мне тут бардак. У меня ще справ багато. Свариться с гадаванцами, свариться... Справ до сраки. Месяца. Развел мне тут бардак. Справ до сраки. Свариться с гадаванцами, свариться про сварки с гадаванцами. Ни конца, ни краю. Так. Развел мне тут бардак. Справ до сраки. Свариться с гадаванцами, свариться про сварки с гадаванцами. Ни конца, ни краю. Воши сюди. Воши сюди. Воши сюди. Кевін. Kevin's out. Як перекласти Kevin's out? Кевін ви... Ніякого Кевіна! Ніякого Кевіна! Ніякого Кевіна! Краю! Краю! Воши сюди! Краю! Воши сюди! Воши сюди! Ніякого Кевіна! Кевіна! Ніякого Кевіна! Ну, ніякого Кевіна! Воши сюди! Ніякого Кевіна! Та, блядь. Ніякого Кевіна! Сюди! Ніякого Кевіна! У нас новое живело месяца! По ауторам есть процент. У нас новое живело месяц. У нас будет новое живело месяца. По ауторам. У нас будет новое живело месяца. По ауторам. Новое живело месяца. По ауторам. По ауторам конкурс. По ауторам конкурс по наску. По ауторам конкурс по наску. Добре, дякую, хто був, дякую всім.
Я буду скончыць на гэтым, трэба адпачыць. Ужо гадзіну тут крычу. Да наступных сустрэч. Парам-пам-пам.